матулі моей. Дацвітае наш сад, для тебе разливается водар, для тебе нехта крыжыкам вышел наш бэзавы двор, и губляюсь притомный шпакет бесконцей свободы, якой пахне суквецел пурпурный и белый собор. Для тебе песни шепча листоты чароўныя дрэўцы, и до сердца великих подобные ты листы. А цудоўней за ўсё у ветлым сонечна-бэзавым свеце, і яскравей за ўсё, і ласкавей за ўсё гэта ты. Я хапку бярэмя галіначак з гронкамі красак набяру для цябе, абакраўшы весенні сад свой. Ты прабач мяне, бэзавы гай, за такую няласку, ды ўсё роўна ты цвёў для матулі адзінай маёй.